Прывітанне, маленькія сябры! У мінулы раз мы даведаліся, як і дзе кіраваў Медоўг. Але, на жаль, лёс адмерыў яму нядоўгае жыццё. Пасля таго, як дзяржава страціла свайго моцнага кіраўніка, для вялікага княства надышлі цяжкія часы барацьбы за ўладу. Вядома ж, гэтым становішчам скарысталіся ворагі і пачалі здзяйсняць набегі на княства. На шчасце, парадак аднавіў храбры князь Трайдзень. Ён спыніў ворагаў і зноў умацаваў вялікую дзяржаву. Але ўзмацненне маладой дзяржавы не давала спакою ні крыжакам, ні ардынцам. З захаду, пад выглядам пашырэння каталіцтва, рушылі крыжакі, аднак Трайдзень не спалохаўся. Вясной 1279 года пад Ашарадэнам яго воіны сустрэлі захопнікаў і нанеслі ім поўнае паражэнне. Нават сам магістр Ливонскага ордэна Эрнст фон Ратценбург загінуў у той бітве. Не паспела аціхнуць бітва на захадзе, як з поўдня наляцелі мангола-татарскія атрады і галіцка-валынскія дружыны. Але і тут ворагаў чакала паражэння. Нашы адважныя воіны далі рашучы адпор і прымусілі захопнікаў з ганьбай уцякаць. Князь Трайдзень кіраваў мудра, але, на жаль, зусім нядоўга. Пасля яго сцяг улады падхапіў вельмі моцны і таленавіты пераемнік, магутны князь Віцень. Менавіта Віцень выкаваў з дружын Навагрудка, Гародні і іншых гарадоў Панямоння адзінае магутнае войска, што стала надзейным шчытом для нашых зямель. І не здарма, бо менавіта ў гэты час крыжакі падступілі да сцен старажытнага Полацка. Тады палачане паклікалі на дапамогу Віценя, які без вагання ўзяў горад пад сваю абарону. З гэтага моманту старажытная полацкая зямля канчаткова стала часткай вялікага княства. Так наша дзяржава прайшла праз выпрабаванне і стала толькі мацнейшай. А пра вялікія справы легендарнага Віценя я распавяду вам ужо ў наступны раз. Да сустрэчы!